Сёння 4 сакавіка асабісты састаў Міністэрства ўнутраных спраў нашай краіны адзначае сваё прафесійнае свята. Напярэдадні Дня міліцыі гомельскія праваахоўнікі сустрэліся на святочным канцэрце, які адбыўся ў гарадскім цэнтры культуры. Павіншаваць сваіх гомельскіх калег прыехалі прадстаўнікі расійскай паліцыі і міліцыянеры з Украіны. Гісторыя свята бярэ пачатак з рэвалюцыйнага 17-го года. Тады канцылярыя мінскага каменданта выдала загад, паводле якога быў прызначаны часовы начальнік міліцыі па ахове парадку ў горадзе. Яму павінны былі падпарадкоўвацца ўсе гарадскія чыны былой паліцыі. Адбылося гэта менавіта 4 сакавіка. З таго моманту мінула амаль стагоддзя. Прафесійнае свята – гэта яшчэ і добрая магчымасць ацаніць вынікі працы. 2011 год для гомельскіх праваахоўнікаў азначаны зніжэннем злачыннасці ў рэгіёне. У параўнанні з папярэднім годам на 12% паменшылася колькасць зарэгістраваных злачынстваў і правапарушэнняў, у тым ліку і па лініі крымінальнага вышуку. Все виды совершенных преступлений, это, будем говорить, убийства, тяжкие телесные изнасилования, грабежи, разбои с минусом. Это положительно. На 10 тысяч населения 125 преступлений, когда в прошлом году у нас было 141. Это заслуживает особого внимания. Напярэдадні свята ў Беларусі быў праведзены маніторынг грамадскага меркавання. Паводле яго большасць насельніцтва задаволена працай праваахоўнікаў, але поўнасцю давяраюць міліцыі толькі 30% рэспандэнтаў. Што ж датычыцца адзначаных якасцяў праваахоўнікаў, у 40% адказаў былі названыя уважлівасць і прафесіяналізм. Якім бачаць супрацоўніка праваахоўных органаў жыхары Гомельшчыны, гэтае пытанне мы таксама задалі нашым землякам. Как было в Советском Союзе. Я сегодня смотрела передачу, когда искали в Литве какого-то маньяка. Вот тогда они работали истинно для того, чтобы это было для людей. Они всех себя отдавали. Вот такими и должны быть. Проницательностью, спокойствием, уравновешенностью. Профессиональный, честный, справедливый. Он должен оберегать интересы тех людей, которые в него верят, надеются и ждут от него помощи. Падчас урачыстай цырымоніі ўсіх гомельскіх міліцыянераў і ветэранаў службы павіншаваў начальнік управлення ўнутраных спраў аблвыканкама Валерый Полішчук. Шматлікія праваахоўнікі атрымалі дыпломы і граматы за поспехі ў сваёй працы. Мікалай Кальсін, Алексей Каверын, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Далей вашай увазе кароткі агляд асноўных падзей адыходзячага тыдня, якія трапілі ў поле зроку нашых карэспандэнтаў. Дажынкі 2013, верагодней за ўсё, пройдуць у Гомелі і гомельскім раёне, а не ў Рагачове, як планавалася раней. Апрача таго, вялікія надзеі па развіцці рэгіёну звязваюць з плануем распрацоўка радовішча карысных выкапняў на Палессі. Размова аб гэтым і не толькі ішла падчас прэс-канферэнцыі старшыні гомельскага аблвыканкама Уладзіміра Дворніка для рэспубліканскіх і рэгіянальных сродкаў масавай інфармацыі. На гэтым тыдні ў Гомелі быў прадстаўлены новы пракурор вобласці, адпаведна загаду пракурора Рэспублікі Беларусь, і па ўзгадненні з прэзідэнтам краіны ім стаў Сергей Аземша. Гамельчанін 1974 года нараджэння, ён прайшоў усе прыступкі службовай лесвіцы, пачынаючы ад стажора пракурора. Папярэдні пракурор вобласці Валянцін Шаяў прызначаны намеснікам старшыні следчага камітэта Рэспублікі Беларусь. Інтарэс да супрацоўніцтва з Гомельшчынай выказваюць прадстаўнікі Індыі. Адпаведны намер быў яшчэ раз пацверджаны падчас візіту ў Рагачоўскі раён надзвычайнага і паўнамоцнага пасла гэтай краіны. Па выніках мінулага года тавараабарот прадпрыемстваў і арганізацый Гомельскай вобласці за індыйскімі партнёрамі склаў усяго $8 мільёнаў, альбо 0,2% ад гандлёвага абароту рэгіёну з краінамі далёкага замежжа. На гэтым тыдні нашу вобласць наведала і японская дэлегацыя. Мэта прыезду – вывучэнне пытанняў адраджэння пацярпелых ад радыяцыі тэрыторый. На працягу 20 гадоў японскі Чарнобыльскі фонд дапамагаў медыцынскім установам Гомельшчыны. Сёння дапамога патрабуецца з нашага боку. Пацярпеўшая ад аварыі на станцыі Фукусіма-1 японская прэфектура з'яўляецца такім жа аграпрамысловым рэгіёнам краіны, як і Гомельшчына для Беларусі. Таму іх цікавіць менавіта наш вопыт у пераадоленні наступстваў Чарнобыльскай катастрофы. Член Саюза пісьменнікаў Беларусі і Беларускага саюза журналістаў, ганаровы грамадзянін Чачэрскага раёна Міхась Болсун адзначыў сваё 70-годдзе. У літаратурна-мастацкім салоне сустрэчы на Замкавай пры цэнтральнай гарадской бібліятэцы адбылася творчая вечарына паэта. Сёння Міхась Болсун амаль што самы запатрабаваны аўтар у Гомельскай абласной арганізацыі Саюза пісьменнікаў Беларусі.